Ну глядзіце, мы у чэрвені брытанскі парламент пагадзіўся прыняць у сябе групы этой дэпутацкай, і мы з імі працуем. Там галоўнае пытанне будзе пазітыўная альтэрнатыва. Вот некаторые нас крытыкуюць, навошта вы там пішаце канстытуцыю, тыя законы, а брытанцы калі пачулі, яны говорят: вау, яны не поверили на пачатку. Вот у вас падрыхтавалі проект Конституции, вы пишете там законы об мясцовым самакіраванні, об Конституционном суде, а мы думали, что вы просто так бла-бла. Вот я просто цитую. А вы займаетесь вельмі важной справой, потому что у іх есть разумение. Калі гэта на ўзроўні там хай проектов законов прописано, то яны разумеюць, куды мы идем, якую мы систему ствараем. Таму чэрвень там працуем, і наша новая група з новым там лідарам вельмі ініцыятыўным нарвежскай, яны прапануюць сабраць альянс у іх у Осло, і там галоўная тэма, магчыма, будзе бяспека. Это тое, што рэальна хвалю ўсіх, што мы часткова закранулі зараз праз будапешскі мемарандум. Так што вось такія дзве вялікія сустрэчы. Ну а паміж імі вялікая праца, бо ў кожнай краіне ёсць свая спецыфіка. Яшчэ раз, чарговы раз падкрэсліваю, 400, каля 400 дэпутатаў, гэта не Дзеды Марозы, але гэта магчымасць гаварыць па Беларусі і нешта рабіць па Беларусі. Практычнае. І, як я кажу, мы стварылі праект унікальны донар, дзе мы мабілізавалі людзей з кампетэнцыямі, з паўнамоцтвамі, якія бясплатна працуюць на Беларусь.